Усім прывітанне, з вами зноў Кузьміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І наш наступны госць, з якім мы ўсё гэта і не толькі гэта будзем абмяркоўваць, дарадца Святланы Ціханаўскай па палітычных пытаннях Александр Добравольскі. Добрый дзень, спадар Александр. Вітаю. Як гэта не дзіўна, хоць мы будзем зараз абмяркоўваць такую, здавалася б, дзесьці такую праваабарончую тэматыку, але як спікера мне прапанавалі менавіта вас, дарадцу па палітычным пытанням. І я так разумею, што ў пэўным сэнсе ці такая сітуацыя, часы такія, як кажуць, што праваабарончая тэматыка у нас мае нейкі такі палітычны аспект ці палітычную афарбоўку, да? Ну, часам і так здараецца, таму што на самой справе праваабаронцы супрацьстаяць вельмі часта дзяржаве, якая парушае правы людзей, ці спрабуюць камунікаваць з дзяржавамі, каб яны выконвалі правы людзей. Так што гэта спалучаецца. Ну тады давайте пачнем, хаця адразу папярэджваю, не толькі гэтую тэму мы будзем з вами абмяркоўваць, так што калі вы чакалі, што я тут не буду вас дзе-нибудь лавіць на гарачым, то вы памыліліся. Але ўсё ж таки давайте пачнем з запланаванай тэмы. Гэта ініцыятыва найперш офіса Святланы Ціханаўскай аб стварэнні такой умоўнай пасады прадстаўніка дэмакратычных сілаў па правах грамадзянаў Беларусі. Давайте ад самага пачатку. З чаго нарадзілася такая ідэя? Навошта патрэбная вы вырашылі вось менавіта такі чалавек? Ідэя такая нарадзілася даволі нечакана. Мы у Брюсселі ў Еўрапарламенце прадстаўлялі шэраг законапраектаў для новай Беларусі, каб быць падрыхтаванымі да зменаў, каб ведаць, што рабіць. І адзін з законапраектаў быў аб прадстаўніку па правах чалавека, упаўнаважаным па правах чалавека у Беларусі, гэта на будучыню. Я быў мадэратарам этой дыскусіі. Дыскусія была вельмі цікавая, часам гарачая. А пасля пачалася сесія адказаў на пытанні, і там было беларусаў чалавек 50, можа быць, з розных краін. І было зададзена пытанне: слухайце, а вось вы кажаце, што гэта калі пачнуцца змены, Беларусь стане дэмакратычнай, гэта трэба зрабіць, усё окей, правільна, гэта патрэбна. А зараз, няўжо зараз няма праблем у беларусаў, як у Беларусі, так і за мяжой, якія трэба вырашаць? Няўжо зараз няма пытанняў, па якіх трэба абараняць правы грамадзян Беларусі? Мы сапраўды в этой дыскусіі прыйшлі да высновы, што такая інстытуцыя, як прадстаўнік дэмакратычных сілаў па правах грамадзян Беларусі, была б вельмі важнай, таму што мы ведаем, што ў самых розных краінах у беларусаў ёсць праблемы. Узнікаюць вельмі часта і з легалізацыі, і з дыскрымінацыі часта мы бачым такія рэчы. І наогул праблемы з тым, што адмаўляюць ім па шмат такіх пытаннях, па якіх яны, в прынцыпе, па міжнародным праве маюць права быць абароненымі. І вось мы вырашылі абмеркаваць гэта сур'ёзна, правялі шмат дыскусій, у тым ліку дыскусій не вельмі простых. Напрыклад, праваабаронцы даволі насцярожана выказаліся з гэтай нагоды. Я думаю, што тут ёсць прычыны, што, можа быць, яны думаюць, што гэта неяк пашкодзіць іх дзейнасці. На самой справе мы бачым, што нашы праваабарончыя арганізацыі фактычна не займаюцца абаронай правоў грамадзян Беларусі за мяжой, у прыватнасці. І гэта магло б толькі дадаць новыя магчымасці і дапоўніць эту дзейнасць. І вось гэта палажэнне пра прадстаўніка па правах грамадзян Беларусі распрацаванае. І зараз ідзе дыскусія, як арганізаваць працу так, каб з'явілася такая публічная аўтарытэтная фігура, якая б магла быць прапаў гук у вас.
Не пропаў, все нормально, добра. Спадар Александр, давайте тады вось ужо по парадку. Усё ж таки гэта будзе один чалавек, вось такі прадстаўнік, ці плануецца, что гэта будзе у яго нейкая структура, дзе будуць іншыя людзі? Калі гэта іншыя людзі, тады атрымліваецца гэта что? Гэта фактычна будзе ну нейкі такі праваабарончая структура у межах, я не ведаю, там аб'яднанага кабінета ці офіса Светланы Тихановской, то есть стварэнне яшчэ адной праваабарончай арганізацыі фактычна? Ну, па-першае, гэта один чалавек як прадстаўнік, які мае паўнамоцтвы, а дзеля забеспячэння яго працы, канешне, патрэбна будзе каманда, і я думаю, што такая каманда будзе стварацца самім прадстаўніком па ўсіх традыцыях, хоць гэта і нельга назваць упаўнаважаным па правах чалавека, таму што гэта фактычна дзяржаўная пасада. Па ўсіх традыцыях гэта пасада павінна быць незалежная ад палітычнага ўплыву і павінна кіравацца толькі тымі актамі заканадаўства, якія абараняюць правы людзей. І таму яна можа быць прызначаная, напрыклад, каардынацыйнай радай, але не будзе падпарадковвацца. Будзе справаздачыцца раз на год, але падпарадковвацца не будзе. І, канешне, зразумела, што гэта будуць новыя магчымасці, кантакты з урадамі, з упаўнаважанымі па правах чалавека ў розных краінах. І такія кансультацыі ўжо вядуцца і ёсць станоўчыя намеры. Аднак зразумела, што гэта павінна быць у супрацы з самымі рознымі праваабарончымі арганізацыямі, іх некалькі, і толькі сумеснымі намаганнямі можна вырашаць гэтыя праблемы. Тое, што тычыцца ў першую чаргу беларусаў за мяжой, у якіх ёсць свае сітуацыі, якія ўзнікаюць вельмі часта, то гэта будзе больш займацца прадстаўнік па правах грамадзян Беларусі. Астатнія пытанні, як і звычайна, будуць у сферы ўплыву праваабарончых арганізацый. Калі мы кажам пра ось праблемы, пра якія вы кажаце у беларусаў за мяжой, гэта найперш там праблемы з легалізацыяй, там іншых правоў і ўсё астатняе. Наколькі я ведаю, зараз асноўнымі тымі, хто займаецца вырашэннем гэтых пытанняў, гэта з'яўляюцца народныя амбасады дэмакратычных сілаў. Вот народныя амбасады, яны на месцах гэтыя пытанні ўсе акурат такі легалізацыі ўсяго астатняга і вырашаюць. І ёсць, умоўна кажучы, тады там, я не ведаю, пасады такой нема, там типа там галоўная там міністр амбасадаў там ці яшчэ што-нибудь. Ну фактычна я ведаю, што Александра Мамаева выконвае такую коаардынацыйную функцыю. Вот вам, калі ласка, гатовы чалавек, гатовыя структуры, якія гэтыя пытанні вырашаюць. Навошта яшчэ нешта паралельнае, бо ўсё адно ж выконваць атрымліваецца тыя функцыі, якімі канкрэтна сёння займаюцца праваабарончыя арганізацыі, а гэта там збор звестак пра парушэнні правоў чалавека у Беларусі, найперш там гвалт і ўсё астатняе, ён не будзе. Навошта? Ну, я вам аналогію прывяду. Калі так пра такім накірунку думаць, то можна сказаць так. Ну, навошта упаўнаважаны па правах чалавека, калі ёсць прэм'ер-міністр? Ці калі ёсць міністр замежных справаў? Гэта калі міністр замежных справаў пераважна займаецца вырашэннем правоў чалавека, то тады навошта? Якраз міністр замежных справаў займаецца вялікім шэрагам пытанняў, і дапамога беларусам за мяжой з'яўляецца толькі адным з накірункаў і не самым галоўным. Калі зараз займаюцца вырашэннем такіх пытанняў і офіс Ціхановскай, і кабінет, і яшчэ шэраг арганізацый такіх, якія проста займаюцца дапамогай беларусам за мяжой, то гэта значыць, што гэта робіцца эпізадычна і не сістэматычна. І калі, напрыклад, прадстаўнік па правах грамадзян Беларусі можа ўвайсці, атрымаць нейкі статус у міжнароднай асацыяцыі амбудсменаў, то гэта зусім іншыя магчымасці.
можна вырашаць праз гэтыя структуры значна хутчэй, значна больш эфектыўна. І мы, каб бачылі, што ўсе зараз пытанні вырашаюцца хутка і эфектыўна, то і не думалі б пра заснаванне такой інстытуцыі. Але мы бачым, што ва ўкраіне, напрыклад, там ідзе вайна, там часам не да таго, і каб дастукацца да людзей, якія там хацелі б ці маглі б дапамагаць добраахвотнікам, іх сем'ям, каб атрымліваць там від на жыхарства беларусам, каб беларусы не атрымлівалі забарону мець банкаўскія карткі і так далей. І шмат такіх іншых краінах, у якіх няма вайны, але ўсё роўна іхнія грамадзяне найперш разглядаюцца як людзі, чые правы трэба абараняць. Вось тут гэта магло б быць весомым дадаткам да таго, што зараз ёсць. Таму што мы атрымліваем вельмі шмат зваротаў ад беларусаў, якія за мяжой маюць праблемы. У Грузіі, у Польшчы, у Літве, у Германіі, у Францыі і гэтак далей. І каб у нас былі ўсюды амбасады, то было б лягчэй, але ўсё роўна. Народныя амбасады ўсё ж маюць сваю спецыфіку, яны прасоўваюць беларускую павестку, яны расказваюць пра сітуацыю Беларусі, яны налажваюць міжнародныя стасункі і дадаткова дапамагаюць беларусам, калі могуць. Недастаткова такіх магчымасцяў, на жаль, таму мы думаем пра такую інстытуцыю, якая б магла моцна дапамагчы. Ну, ведаеце, я размаўляў з народнымі амбасадаркамі і у Чэхіі, і у Іспаніі, і у Італіі, і, на жаль, так складваецца, што, ну, безумоўна, яны прасоўваюць і беларускую павестку, але на сёння значная колькасць іх працы гэта менавіта вырашэнне у тым ліку легалізацыйных пытанняў, якія ўзнікаюць у Беларусі ў гэтых краінах. А ў гэтых краінах, і вот тут я вам прывяду прыклад, напрыклад, Гішпаніі. Вельмі складаная сітуацыя з ось менавіта з легалізацыяй, вельмі такая дзіўная пазіцыя у іспанскіх уладаў з гэтай нагоды, і як не б'ецца там народная амбасада з гэтай нагоды, у іх нічога не атрымаецца. Прыязджала Святлана Ціханаўская, ужо, здаецца, 2 разы, сустракалася на вельмі высокіх узроўнях, узнімала гэтае пытанне, атрымлівала абяцанні, і нічога па ўсё адно, як кажуць, павоз і да гэтага часу стаіць на тым жа самым месцы. Калі нават у Ціханаўскай разам з народнымі амбасадамі не атрымалася зрушыць з места, чаму у чалавека, які зойме пасаду там прадстаўніка па правах чалавека, гэта мусіць атрымацца? Ну, я вам скажу, што якраз эпізадычнасць вось такой працы, таму што ў Ціханаўскай шмат іншай працы, і прыводзіць да таго, што стукацца кожны раз і нагадваць пра вырашэнне гэтых праблем няма каму. 2 разы прыязджала Ціханаўская, займаўся Павел Латушка, напрыклад, яшчэ хтосьці, але гэта не асноўны накірунак дзейнасці гэтых людзей. І я ведаю, што і народным амбасадам, і нам вельмі часта ўдаецца абараняць правы беларусаў. Аднак гэта не сістэмная праца. І таму, калі казаць, што трэба больш эфектыўна гэта рабіць, то трэба больш эфектыўна гэта і рабіць, каб была інстытуцыя, у якой асноўная задача вырашаць такія пытанні. І тады да этой інстытуцыі могуць звярнуцца і народныя амбасады, прадстаўнік можа звяртацца па дапамогу да Ціханаўскай і так далей, а тое, што атрымлівае Ціханаўская як звароты, яна можа перанакіроўваць у гэту структуру, таму што гэты прадстаўнік мусіць мець сталую дзейнасць, накіраваную на гэта, мець кантакты з адпаведнымі дзяржаўнымі структурамі. І нават у тых краінах, дзе няма ніякіх нашых народных амбасад, у нас няма такой магчымасці ўсюды іх стварыць, тады з'яўляюцца магчымасці абараняць правы беларусаў. Ведаеце, ўсё ж таки звяртаюць увагу того, што мы найперш кажам пра праблемы беларусаў за мяжой, і гэтыя праблемы найперш гэта легалізацыя, ну і можа быць дзесьці яшчэ там нейкія правы іншыя іх там пазбаўляюць ці яшчэ што, але называецца пасада прадстаўнік па правах чалавека. Ну так робіцца не прадстаўнік па правах грамадзян Беларусі.
грамадзян, ну хорошо, по правах грамадзян Беларусі ўсё адно задаецца такі как бы закід, что гэта ну такая праваабарончая скіраванасць і узнікае тады пытанне звязанае з усімі астатнімі існуючымі праваабарончымі арганізацыямі. Вось да прыкладу наш глядач піша: калі шчыра, то выглядае гэта рашэнне так, што у праваабаронцаў хочуць забраць іх працу і фінансаванне. Ці офіс альбо ОПК абмяркоўвалі з беларускімі праваабарончымі арганізацыямі сваё рашэнне? Ну, вось дзякую за шчырасць, таму што часам людзі не называюць такіх рэальных прычын таго, што яны гавораць ці робяць, а знаходзяць іншыя адгаворкі. Вось гэта мы чулі паміж строк, што это можа зменшыць фінансаванне праваабаронцаў. Аднак мы вельмі добра разумеем, што гэта праца па розных накірунках, таму што праваабаронцы займаюцца той справай, якая вельмі важная, і мы заўсёды спрыяем таму, каб яны мелі добрае фінансаванне. І яны маюць, я не скажу, што дастатковае фінансаванне, але маюць адносна добрае фінансаванне. І калі мы гаворым пра дадатковыя магчымасці, каб інстытуцыя працавала з урадамі, што праваабаронцам рабіць цяжка, з амбудсменамі в розных краінах, што праваабаронцам таксама не вельмі удаецца рабіць, то мы думаем таксама і пра тое, што фінансаванне гэтай структуры не павінна пашкодзіць праваабаронцам. І зараз такая праца вядзецца. Я думаю, што гэта пытанне будзе вырашана так, што праваабаронцы не толькі не адчуюць, што ў іх недзе знікла фінансаванне, а наадварот, з дапамогай гэтай структуры будуць мець больш магчымасцяў абараняць правы людзей. Я ўсё ж заклікаў бы думаць не пра такія карпаратыўныя інтарэсы, а пра тое, што ёсць людзі, якія патрабуюць дапамогі. І праваабаронцы дапамагаюць людзям, і прадстаўнік па правах грамадзян Беларусі можа моцна павялічыць магчымасці дапамагаць людзям. Ну такім чынам перасцярогі, ну ўсё ж сводзіцца да грашэй, і там офіс разам з Ціхановскай 150 мільёнаў, ці колькі вы там укралі, як людзі пішуць? Ну, ведаеце, кожны думае так, як ён бы на гэтым месцы зрабіў. І часам мы чуем, што вось вы там набралі грошай і нікому нічого не дапамагаеце. Не ўсё зводзіцца да грашэй. Ну, абсалютна не ўсё. Ёсць ідэя, якая нас усіх аб'ядноўвае. Вольная, дэмакратычная, незалежная Беларусь. І вось тут яна павінна быць вышэй за ўсё. А ўжо як знайсці фінансаванне для нейкай дзейнасці, ну, трэба, каб мы адно аднаму не шкодзілі, а дапамагалі. Спадар Александр, ну я вярнуся тут, вы закраналі гэтую тэму наконт таго, што якім чынам будзе ажыццяўляцца дзейнасць вось гэтага прадстаўніка, але адно з пытанняў, ці ёсць у вас інструментарый для гэтага, вот для таго, каб ён сваю дзейнасць сапраўды ажыццяўляў, і пытанне, дзе плануюць браць грошы на сваю дзейнасць, тому что мы ведалі не адзін раз агучваліся гэта, што у АПК прадстаўнікі, якія там прызначаліся на вось гэтую пазіцыю, вымушаныя былі самі шукаць нейкіх і сродкі і людзей, каб забяспечыць працу свайго прадстаўніцтва, умоўна кажучы. Тут як? Конт інструментарыя гэта магчымасць кантактаваць з урадамі і ўрадавымі структурамі, і з дапамогай офіса Ціхановскай кабінета гэта будзе забяспечана, а таксама магчымасць працаваць з асацыяцыяй амбудсменаў еўрапейскай і міжнароднай. Гэта той інструментарый, які да гэтай пары ці не выкарыстоўваўся, напрыклад, другая частка, ці выкарыстоўваўся эпізадычна і несістэматычна. І вось тут вельмі шмат магчымасцяў і інструментаў. Я думаю, што аўтарытэтны прадстаўнік мог бы знайсці яшчэ магчымасці. Што да фінансавання, зараз ёсць
камунікацыя з шэрагам міжнародных арганізацый, якія зацікаўленыя ў гэтым. І я думаю, што яно будзе знойдзена не на ўрадавым арганізацыям і праваабарончым арганізацыям. Я думаю, што вось такі эксперымент, што грамадства беларускае самаарганізуецца і праяўляе салідарнасць і дзейнічае, каб вярнуць сабе дзяржаву, захопленую групоўкай людзей. Вось і ён цікавы шмат якім арганізацыям і шмат якім урадам, таму што відавочна, што справядлівасць на баку тых, хто хоча, каб Беларусь была дэмакратычнай і каб дзяржава падпарадкоўвалася грамадству, а не наадварот, як зараз. Спадар Александр, вы узгадали, что ёсць непаразуменне с іншымі праваабарончымі арганізацыямі, што яны не разумеюць сэнса стварэння гэтай структуры і прызначэння такога чалавека, ну і што яны выступаюць супраць яго. Аргументы вы пэўным сэнсе агучвалі, і я тут нешта агучваў. Магчыма, мы яшчэ працягнем з тым бокам асобны эфір зробім, але калі ўсё ж таки, я так разумею па ваших словах, что рашэнне ўсё ж таки у офісе прынята, і такі чалавек, такая пазіцыя будзе ўводзіцца праз рашэнне там координацыйнай рады, там ці офіса, ці яшчэ каго-нибудь, а не будзе. Ці не думаеце, што у такім выпадку ўсё ж таки пэўная канфронтацыя спачатку паміж гэтым ось прадстаўніком, а потым і адпаведна з тымі структурамі, якія спрычыніліся да яго прызначэння і ўвогуле для стварэння гэтай такого прадстаўніцтва, будуць такія, яны будуць на ножах з іншымі праваабарончымі арганізацыямі. Ну, я б тут просто сказаў, непаразуменні можа быць моцна сказана. Ёсць розныя меркаванні па некаторых пытаннях, але па шмат такіх пытаннях у нас адзіная пазіцыя з праваабарончымі арганізацыямі. І тое, што яны не разумеюць неабходнасці абараняць беларусаў за мяжой, таксама гэта не так. Яны гэта разумеюць. І яны хацелі б, каб упаўнаважаны неупаўнаважаны прадстаўнік па правах грамадзян Беларусі займаўся толькі дыяспорай. Аднак са стратэгічных пытанняў мы не можам з гэтым пагадзіцца, таму што мы не хочам дзеліць беларусаў адных і другіх, і мы хочам, каб беларусы з Беларусі пры тых усіх мінімальных магчымасцях, якія ёсць на ўплыў сітуацыі ў Беларусі, ўсё ж маглі звяртацца да прадстаўніка, і магчыма, малаверагодна, але не трэба адкідваць магчымасці, што прадстаўнік дапаможа. Што да таго, як мы абмяркоўвалі. У нас было некалькі дыскусій, і мы атрымалі ад праваабарончай арганізацыі, у прыватнасці ад Беларускага хельсінскага камітэта, шэраг заўвагаў і прапановаў, якія на 99% былі ўлічаны і прынятыя. Яны палепшылі дакумент. Адзінае, што вось мы пра што не дамовіліся, это тое, што толькі на дыяспору ці на ўсіх беларусаў. І тут па такіх стратэгічных меркаваннях у нас ёсць упэўненасць, што не трэба дзеліць беларусаў, бо зараз шмат хто выедзе, некаторыя вяртаюцца і гэтак далей. Трэба, каб працаваць на ўсіх. Таму што гэта прадстаўнік па правах грамадзян Беларусі, незалежна ад таго, дзе яны ёсць. Зараз рашэнне папярэдне прынятае, што такая інстытуцыя павінна быць. Гэта плануецца абмеркаваць на координацыйнай радзе і прыняць палажэнне, а пасля будзе аб'яўлены конкурс на заняцце такой пасады. Ну і тады ўжо будзе вырашацца пытанне, а хто будзе. Магчыма, што падчас абмеркавання ў координацыйнай радзе будуць нейкія змены унесеныя. Таму мы адкрытыя для таго, каб абмяркоўваць, калі яшчэ можна неяк палепшыць дакумент і працу, то можна, яшчэ можна. І тое, што на ножах, я думаю, што нам трэба думаць пра тое, як дапамагаць людзям. У першую чаргу это павінна быць прыярытэтам, а спрэчкі паміж сабой мы, канешне, бачым, што яны бываюць, але думаю, што гэта другаснае
трэба гэтыя спрэчкі вырашаць шляхам дыялогу. Ну я так зразумеў з ваших словаў, что рашэнне прынятае, праваабаронцы пастаўленыя перад фактам і іх аргументацыя, ну как бы можа і паслухалі, але наўрад ці пачулі і прынялі да ўвагі. То есть как бы мы слухайте, вось вы гаворыце паслухалі, але наўрад ці пачулі, гэта неправда, чыстая неправда. Я вам толькі што сказаў, што было шмат прапановаў і 99% з іх мы улічылі і прынялі. Что значыць паслухалі і не пачулі? Тады хто каго не паслухаў? Добра, вот мне падабаецца, калі спадар Александр эмацыйна пачынае адказваць, а то такое адчуванне, што па паперцы чытае адказы. Спадар Александр, вот пытанне, канкрэтны прыклад. Піша наш глядач: ці ў курсе офіс пра праблемы праваабаронцы Романа Кісляка у Грузіі? Ёсць нейкі варыянт рашэння яго праблемы? І вот уявім сабе, што пасада дадзеная і такі чалавек, прадстаўнік, вот на сёння ёсць. Вот уявім сабе, вот вы ж рэаліст. Скажите, вот гэты чалавек з такімі кампетэнцыямі і магчымасцямі, якія ў яго плануецца, што будуць, ён здолеў бы вырашыць пытанне і праблему Романа Кісляка канкрэтную? Ну, ведаеце, тут праблема хутчэй палітычная, таму што у Грузіі апошнім часам ні адзін беларус не атрымаў міжнародную абарону. Але ёсць Жэнеўская канвенцыя, якая абавязуе дзяржаву, калі чалавек мае матывы палітычнага пераследу, прадастаўляць такую абарону. Роман Кісляк вельмі кваліфікаваны і паважаны праваабаронца і юрыст, я яго вельмі добра ведаю. Ён прайшоў усю працэдуру, амаль што ўсю. Ён можа зараз звярнуцца ў Еўрапейскі суд па правах чалавека са скаргай на Грузію. Аднак ёсць магчымасці іншыя, проста каб перавесці яго ў іншую краіну. Мы шмат такіх кейсаў мелі, шмат каму здолелі дапамагчы, але тут якраз такая сітуацыя, што калі б на больш ранніх этапах, зараз я думаю, што наўрад ці можна штосьці з урадам Грузіі зрабіць, калі б на больш ранніх этапах быў упаўнаважаны па правах грамадзян Беларусі, і ён кантактаваў з праваабарончымі структурамі Грузіі і з амбудсменам Грузіі, то шансы вырашыць это пытанне станоўча былі б значна больш высокімі. На жаль, у нас такой інстытуцыі пакуль няма, і такіх магчымасцяў пакуль не было. Ну что ж, я так разумею, что бліжэйшым часам гэтае пытанне будзе уздымацца на пасяджэннях каардынацыйнай рады. Ну, будем сачыць, і я так думаю, что да абмеркавання варта далучыцца, калі яшчэ застаюцца нейкія там нязгоды, непаразуменні ці рэкамендацыі, варта далучыцца падчас гэтых абмеркаванняў. Спадар Александр, давайте да іншых тэмаў ужо скарыстаемся магчымасцю, што вы у нас у гасцях. Таксама давайте пройдземся па некаторых апошніх скандалах. Цікава ваше меркаванне як палітычнага ўсё ж таки дарацца. Не звязаная, можа быть, наўпрост, хотя звязаная, что ж зробіш с офісам, так склалася, что офіс можа быть звязаны, ну ці прынамсі на розныя пытанні адказаць. Пытанне: што чуваць пра міжнародны гуманітарны фонд для беларусаў, які летась стварыўся? Ён неяк звязаны з новай пасадай. Вот, дарэчы, сапраўды з пасадай неяк звязаны. Што ўвогуле чуваць, бо пачалі ўжо нават казаць такое, что так гучна стварылі фонд, а дзе ён, што ён, нічога пра яго не чуваць. Можа, это аказалася нейкі такі інфармацыйны пшык і ўсё. Ну, гэты фонд ніяк не звязаны з пасадай прадстаўніка па правах грамадзян Беларусі. Это іншая дзейнасць, гэты фонд салідарнасці, фонд, які дапамагае палітвязням, іх сем'ям, тым людзям, якія выйшлі з турмы пасля таго, як адседзелі свой тэрмін па палітычных матывах. І з ім працуюць шэраг фондаў, якія даўно займаліся
гэтай справай, такія як байсол, краіна для жыцця, байхелп. Ну зараз у байхелпа там ёсць пытанні з нарвежскім хельсінскім камітэтам. Я думаю, што яны будуць паступова вырашаны і тут будуць слуханні ў каардынацыйнай радзе на гэтую тэму. Вось, так што гэты фонд дапамагае праз ужо існуючыя арганізацыі, такія, напрыклад, як Dissident Buy і шэраг іншых. Гэта лепш спытацца ў тых людзей, якія канкрэтна там працуюць, таму што тут я не ўсю інфармацыю ведаю і не павінен шмат ведаць, таму што розныя спецслужбы, беларускія, расійскія, хочуць уздзейнічаць, каб нашай салідарнасці не было, а яна ёсць. Калі ёсць пэўныя праблемы, я думаю, што трэба іх агучваць адкрыта там, дзе можна адкрыта, і вырашаць. Што да іншых пытанняў, там звязаных з упаўнаважаных права чалавека, то гэта толькі дапамога беларусам за мяжой, але не фінансавая дапамога, проста абарона іх правоў. Добра, просто бачыце, тут пачаліся размовы про тое, што калі раптам там перамовы з рэжымам ЗША там ці можа быть Еўропа далучыцца і прывядуць до таго, што на волю выйдзе вялікая колькасць людзей з-за кратаў і ім трэба будзе аказваць дапамогу, то гэта можа стварыць гуманітарны калапс. Про гэта кажа і Зазулінская, про гэта кажа і Стрыжак той же самы. Не, яны кажуць, мы справімся, але будзе цяжка. Слухайце, кажуць астатнія. Дык вон жа ж ёсць фонд, дзе там, кажуць, мільёны ляжаць у гэтым фондзе. Дык пра які калапс можна гаварыць? Ведаеце, каб дапамагчы людзям, трэба, каб працавала інфраструктура, якая дазволіць хутка апрацоўваць, верыфікаваць і праводзіць аплаты таго, што гэтым людзям патрэбна. Гэта не толькі грошы, гэта і тыя людзі, якія здолеюць выканаць гэтыя ўсе функцыі. І я разумею і Андрэя Стрыжака і Ольгу Зазулінскую, якія кажуць, што ім будзе вельмі цяжка. Таму што зараз яны працуюць, яны ведаюць, колькім людзям за які час яны здолеюць дапамагчы. І ёсць пытанні, калі, напрыклад, на дапамогу могуць падацца людзі, якія на самой справе не маюць на гэта ні маральнага, ні юрыдычнага права. Ёсць пытанні, што адсочваюцца людзі, якія атрымліваюць дапамогу і трапляюць пад рэпрэсіі, калі яны ў Беларусі. І гэта ўсё трэба вырашаць. Таму трэба запраграмаваць дзейнасць так, каб калі выйдзе больш палітвязняў, мы былі гатовыя. Я ўпэўнены, я ведаю, што і фонд Байсол, і краіна для жыцця, і іншыя арганізацыі для гэта думаюць, як яны будуць працаваць больш інтэнсіўна. Спадар Александр, я тут троху вярнуся да вось гэтай праваабарончай тэматыкі, да якой нечакана звярнуўся офіс. Слухайце, шмат мы чулі про тое, што апошнім часам, што трэба офісу увогуле дэмакратычным сілам неяк перафарматавацца, каб больш адпавядаць сённяшняму дню, рэаліям і гэтак далей. Зразумела, што уплыва ніякага палітычнага на тое, што адбываецца ўнутры Беларусі ў дымсіл няма. Гаварыць пра там хуткім часе правядзення свабодных выбараў і гэтак далей не даводзіцца, то што гэтым займацца? Можа быць, гэта перафарматаванне, можа быць, сапраўды офіс спрабуе, як это казалі там падчас сваіх гутарак Шрайбманс, Сугак і Астапеней, стаць НДА, узяўшы на самае ўзбраенне самую галоўную функцыю праваабарончую тэматыку, ну і міжнародку. Глядзіце, я тут ужо казаў, што сітуацыя, на мой погляд, вось такая. Дзяржава у Беларусі захопленая, яна не толькі не служыць грамадству, але ваюе супраць яго, арганізуе рэпрэсіі, як супраць беларусаў у Беларусі, так і супраць беларусаў за мяжой, і ніяк не абараняе іх правы, пра іх не думае. І вось тут казаць, што ну, добра, но мы не можам зараз уплываць на сітуацыю ў Беларусі, хаця гэта не зусім так. І у Беларусі ёсць дзейнасць, якая можа быць не ўсім відаць, ну не ўсім і трэба, каб яна была відаць, але ну недастаткова актыўная. То тут пытанне я пераклаў на простую чалавечую мову. Нам што, трэба здацца, сказаць,
что, ну, не удалося, прабачце, проиграли 20-й год, хотя проиграли тыя, хто хоча здацца. Я ведаю просто правило, ты проиграў адразу пасля таго, як ты здаўся. Мы здавацца не збіраемся, мы працуем на тое, каб беларусам Беларусь вярнуць, каб Беларусь стала дэмакратычнай і незалежнай. І тут вельмі шмат працы. Я узгадаю, у 20-м годзе было, калі стваралі координацыйную раду, пастаўлена 3 галоўныя мэты: спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітвязняў і правесці новыя выбары. Правесці новыя выбары адразу у які час там не ўдаецца, ўжо 5 гадоў прайшло, але такая задача стаіць. Это для таго, каб не было рэпрэсій і не было палітвязняў. І вось тут перафарматавацца можна, і мы перафарматоўваемся у сувязі з тым, што ўзнікаюць нейкія новыя выклікі, новыя задачы, але перафарматавацца, каб адмовіцца ад адной з гэтых мэтаў, мы не будзем. Можна я удакладнюся, пад здаўшымися ці тымі, хто здаўся, вы маеце на ўвазе тых, хто выступае за перамовы з рэжымам? Слухайте, ну, перамовы з рэжымам былі асноўнай нашай прапановай з самага пачатку стварэння координацыйнай рады першага склікання. Мы нават праводзілі галасаванне за тое, каб былі перамовы з рэжымам. Таму я не разумею, что значит, калі замяніць перамовы з рэжымам перамовамі з рэжымам змагання за дэмакратыю, ну тады магчыма так, але мы павінны рабіць і тое, і тое. І калі мы самі зараз рэжым не ідзе на перамовы з намі, то мы спрыяем таму, каб гэта дыскусіі, перамовы адбываліся з нашымі партнёрамі. І яны адбываюцца, і мы это добра ведаем. Слухайте, ну атрымліваецца, вы за перамовы, офіс за перамовы, усе за перамовы, і Краўцоў з Кавалеўскім і Пазняком таксама за перамовы. Так а ў чым же ж тады прычына вось гэтага вот бульба дыскусіі унутранай дэмакратычнай? Ведаеце, тут я просто думаю, что калі мы маем на ўвазе, што наша галоўная мэта незалежная дэмакратычная Беларусь, гэта павінна нас аб'ядноўваць. Можна выбіраць, на чым сфокусавацца. Адныя больш на перамовах, другія больш на змаганні. Напрыклад, Люся Каліноўскага абараняе гонар беларусаў ва ўкраіне, змагаецца з расійскай агрэсіяй, і ён не думае пра перамовы. Але супольна мы выконваем 2 важныя функцыі: ціску і дыялогу. Гэта як казаць пра... Я учора паслухаў у вас Артёма Брухана, які абсалютна справядліва сказаў, што ён з Вольгай Лойкай згодны, што это фальшывая дылема. Ціск ці перамовы. І тое. І бізун і пернік. Таму што матывацыя і такая ёсць. І калі мы ведаем, што ўлада разумее толькі мову сілы, то адмаўляцца ад сілы і сказаць, што ну давайте не зліць деда, ну выбачайце, я думаю, што гэта неразумна. Хаця хтосьці можа не зліць і займацца больш дыялогам, і дзякуй Богу. Але супольна рэжым павінен разумець, што у яго поле для манёвра невялікае. Ці будуць праблемы, ці будзе магчымасць іх вырашыць. Мы павінны рабіць, каб была магчымасць іх вырашыць. Калі няма праблем, тады рэжым будзе радавацца, але я ўпэўнены, што рэпрэсіі ён не спыніць. Ну добра, калі ўсе как бы за перамовы ці скажем за па выніку там змены ў Беларусі, выцягнення палітвязняў з-за кратаў, але рознымі шляхамі, скажите мне, ўсё ж таки я тут шмат чую, што апошнім часам неяк радыкалізавалася Святлана Ціхановская, такія хлёсткія выказванні дае, якая шмат каго абурае, можа час да часу, але
Ну вы ж палітычны дарацца, вы ж лепш за мяне ведаеце, што палітыка гэта мастацтва кампрамісаў і ўсяго астатняга. Ну ці час зараз у гэтай сітуацыі, калі што столькі людзей за кратамі застаюцца, радыкалізавацца, злаваць деда, а тым больш пагражаць, што ці там, скажем, казаць пра тое, што яго неабходна на кол пасадзіць. Светлана не казала, што яго трэба на кол пасадзіць. Ну ясна, не, гэта сказаў Сергей, але как бы так скажуць, што прозвішча-то адно, што яны зараз ідуць такое, как бы прымаюцца дуэтам, а сказаў адно і адразу это перакідваецца на другого. Давайте просто дадзім Сергею час выйсці з гэтай сітуацыі. Ён толькі 5 гадоў адсядзеў. І зараз вінаваціць яго у тым, што ён эмацыянальна напружаны і што ён хацеў бы справядлівасці нават у такім выглядзе, я б не стаў. Светлана такого не казала і не скажа. Светлана не мяняла сваёй рыторыкі і ніяк не радыкалізавалася. Яна заўсёды была за тое, што трэба ціск на рэжым, таму што гэта дазволіць спыніць рэпрэсіі і вызваляць палітвязняў. Пры гэтым яна заўсёды была за перамовы, разумеючы, што жыццё складаная рэч і матывацыя складаецца не толькі з пазітыўнай, але і з негатыўнай і наадварот. Таму я думаю, што тут просто трэба не быць інфантыльнымі людзьмі і не думаць, што я зараз, калі ў мяне будзе стокгольмскі сіндром, што я паспрабую задобрыць Лукашэнку, і ён тады стане добрым. Не стане. У яго ёсць свае інтарэсы. Адзіны інтарэс, што ён хоча захаваць сваю ўладу, і у нас у дакуменце, які завецца стратэгія перахода да новай Беларусі, сярод магчымых сцэнароў ёсць і сцэнар паступовых зменаў. І гэты сцэнар мы не адкідваем, і гэты сцэнар мы разумеем, што можа быць рэалістычны. І вызваленне людзей гэта заўсёды вельмі вялікая палёгка і радасць. Але не трэба забывацца, што працягваюцца рэпрэсіі, саджаюць новых, што застаюцца яшчэ людзі, і таму трэба спрыяць, каб яны вызваляліся. Аднак я хачу яшчэ вось у Карла Поппера, вядомага філосафа, ёсць такое паняцце, ён увёў як інтэлектуальная сумленнасць. Вось гэта значыць, што трэба сябраваць з логікай. Калі мы кажам, што мы адмаўляемся ад тэмы перахода Беларусі да дэмакратыі, і мы адмаўляемся ад тэмы спынення рэпрэсій, то тады мы павінны разумець, што гэта будзе толькі імітацыя. Выпусцяць 14, пасадзяць 17 і гэтак далей. Трэба разумець, што сітуацыя можа быць вырашана толькі тады, калі гэтыя рэпрэсіі спыняцца. Хтосьці можа засяроджвацца толькі на адным, хтосьці на другім, а Светлана Ціхановская адказвае за ўсю сітуацыю. Таму яна павінна ўспрымаць сітуацыю як складаную і ў сваёй паўнаце, і не займацца толькі адным, што яна і робіць. Ну ось, да прыкладу, я так разумею, што сяброўства з логікай у шмат якіх тэзах Воскресенскага няма ніякага, бо там пачытаеш адзін сказ і ў ім 3 супрацьлеглыя выказванні, але прагучалі словы пра тое, што здымаеце санкцыі, як мінімум з калійкі і банкаў, запускаеце палёты, ну, з Белавія санкцыі, і як мінімум там палова ці больш вязняў выходзіць на волю. Вы, як чалавек дасведчаны даўно ў палітыцы, ведаеце Лукашэнку, гэтую палітычную жывёлу, як яна дзейнічае. Вы верыце, што гэта магчыма? Я думаю, што Лукашенко вымушаны зараз выпускаць палітвязняў, таму што ў яго ёсць пагрозы з самых розных бакоў, як мінімум з 3. Вось. І тут я не веру Воскресенскаму, ён не самастойная фігура, і таму мяне трохі дзівіць нейкія спробы звергнуць Воскресенскага і заняць яго месца з боку некаторых прадстаўнікоў дэмакратычнага руху. Аднак... Чакайце, вы пра каго гэта? Мы хацелось бы ўсё ж таки сарваць маскі. Ну, я думаю, што тыя, хто хочуць зараз кіравацца тым, што
гаворыць Воскресенскі, пыляюцца. Верыць Воскресенскому нельга. І гэта фігура не самастойная. І таму думаю, што трэба проста разумець, што матывацыя, каб у Лукашэнкі палепшыць сваю сітуацыю і пазбегнуць горшага. Вось гэта горшае павінна заўсёды перад ім быць, каб ён разумеў. Вось тыя, хто хочуць адмяніць санкцыі, якраз працуюць на Воскресенскага. Але калі мы кажам все ж таки про логіку, словы Святланы скіраваныя да Трампа з тым, што не рабіце нічога там для там пашырэння легітымнасці Лукашэнкі, што яго трэба пакараць с аднаго боку, і как бы конечно, а як, калі чалавек здзейсніў злачынствы, што вот яму просто перагарнуць старонку і ідзі гуляй, дядя, с аднаго боку. З другого боку мы ўсе кажам, што трэба перамаўляцца, трэба праз перамову вызваляць палітвязняў, спыняць рэпрэсіі і гэтак далей. Але як тады гэта выглядае, што Трамп павінен выйсці, як слушна заўважыў Класкоўскі, выйсці і сказаць: так, я тебе пакараю, но ідзі сядай і дамаўляйся, вот каб вызваляць палітвязняў. Вот як это выглядае? Гэта выглядае, што ўсё складана. І вось вы казалі, што палітыка гэта мастацтва кампрамісу. У арыгінале гэта гучала палітыка, это мастацтва магчымага. Ну так, да. Вось, і тут якраз дапамога Трампа могла быць такой, што могуць быць нейкія палёгкі, можа быць нейкая ўвага, але прызнаваць Лукашэнку як законна абранага прэзідэнта нельга. У гэтым сэнс таго, што казала Святлана Ціханаўская. Вось дыялог з ім магчымы і патрэбны. Нейкі нават гандаль, хоць гэта слова вельмі кепскае, і тут кажуць, што людзьмі гэта дрэнная рэч і абвінавачваюць у гэтым часам не Лукашэнку, а кагосьці іншага, это таксама крывадушша. Вось тут гэта якраз той кампраміс, пра які вы гаварылі. Я пагаджаюся, што нейкія кампрамісы дзеля таго, каб людзі выйшлі, патрэбны і магчымыя. Але кампраміс у галоўным, што Беларусь павінна належыць беларусам, а не хунце, тут ён немагчымы. Вот гэта тая чырвоная лінія, кажуць, за якую не перайдзеце, там нават дзеля там, я не ведаю, абяцанняў вызваліць усіх, спыніць рэпрэсіі і гэтак далей. Слухайте, калі будуць спыненыя рэпрэсіі і калі будуць вызваленыя ўсе, будзе нармальны дыялог, і мы будзем гаварыць пра тое, як ісці далей, каб людзі ўсё ж маглі абраць сабе ўладу, якой яны будуць давяраць. Вось пра гэта можам гаварыць. Але прызнаць, што зняволеныя ў турмах гэта норма, ці рэпрэсіі гэта норма, ніколі. Ну тут да, далёка ад нормы. Хаця, канешне, Воскресенскі мог бы выкруціць і па-іншаму. Як это там, рабства гэта свабода, да, і гэтак далей. Ну так, па Оруэллу у нас шмат чаго зараз адбываецца. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што з намі ў эфіры быў дарацца Святланы Ціханаўскай па палітычных пытаннях Александр Дабравольскі. Дзякуй вялікі, спадар Александр, яшчэ раз. Дзякуй, найлепшага. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.